Добры вечер, Гомель. Традыцыя вельмі далікатная рэч, яе лёгка зламаць, а вось адрадзіць, умацаваць і перадаць наступным пакаленням вельмі непроста. Пра традыцыі малой радзімы, а таксама пра людзей, якія спрыяюць іх захаванню, па-сапраўднаму любяць сваю зямлю сёння ў нашай праграме. Знаёмцеся, калі ласка, з госцяй перадачы Ірына Глушэц, вядучы метадыст па этнаграфіі і фальклоры Гомельскага абласнога цэнтра народнай творчасці, магістр мастацтвазнаўства, дарэчы, яшчэ і спявачка, і музыка. Добры вечар, Ірына. Добрый вечер. У наших программах про малую радзіму мы вельмі часто говорим про знакамітыя мясціны нашага рэгіёну. Прокладываем виртуальные маршруты и раем нашим гледачам наведаць тыя ці іншыя знакамітыя куточки нашей области с розными мэтами. То познаёміцца з архітэктурнымі ці ваенна-гістарычнымі славутасцямі, то з культавымі, то з прыроднымі аб'ектамі. А як вы лічыце, наколькі цікавым для турыстаў, сапраўдных ці віртуальных, стане культурна-этнаграфічнае падарожжа па Гомельскай вобласці? Як ведаю ад саміх турыстаў, што гэта вельмі цікава, калі чалавек даязджае на нейкае свята, далучаецца да яго, нават не проста глядзіць, а далучаецца менавіта ўнутры, яго запрашаюць да дзеянняў нейкіх абрадавых. Людзям вельмі цікава, ўражанні нават не на адзін год застаюцца. А гэта можна так зрабіць? Конечно. Заявіць пра сябе, так, паехаць і паўдзельнічаць, так. Непасрэдна. Так. Так. Ну, у якія абрады можна ўбачыць на свае вочы ў нашай вобласці, напрыклад? Напрыклад, там тое ж гуканне вясны, чырачка ў тоне Жалельчыцкага района. Яшчэ... Ну, вось яна чырачка, да, якраз. Тыя самыя чырачкі, дарэчы, вельмі смачныя. Не толькі там этнатурызм, яшчэ і гастранамічны турызм, канешне, ўключаецца тут. Сапраўды, Лельчыцкі район вельмі гасцінны. Ці вось што бліжэйшая чырачка яшчэ далёка, яшчэ лета. Гэта наступная вясна, так. Гэта наступная вясна, наступны пачатак вясны. Самая блізкая гэта зараз у бліжэйшую пятніцу, 28 жніўня у Залатусе, у Калінкавіцкім раёне, перанос свячы. Шановныя гледачы, вёска Залатуха, абрад перанос свячы. Залатуха Калінкавіцкага района, дарэчы. Вельмі цікавы варыянт, цікава там праводзяць абрад з суправаджэннем самога пераносу, спевамі старажытнымі, спевамі пра прачыстую маці, духовныя вершы. А сама свяча таксама вельмі цікавая традыцыя, распаўсюджаная на Паднепроўі, калі ў вёсцы шануюць абраз, да яго ў камплекце ідзе свечка. І вось абраз са свечкай пераносяць штогод з хаты ў хату. І на год тая хата, дзе стаіць свечка, гэта як мясцовая такая царква, святыня, куды кожны можа прыходзіць памаліцца. Цікава. Вы будзеце? На жаль, не гэтым годам. Мы прыпынілі такія вандроўкі, каб здароўе і сваё, і носьбітаў традыцыі падтрымаць. Гэта вельмі важна, так. Гэта ў першую чаргу, каб самі людзі, хто падтрымлівае гэта, хто трымае нашу традыцыйную культуру, былі здаровыя. Дзякуй, Ірына. У гэтым годзе 80-годзе адзначыў Гомельскі абласны цэнтр народнай творчасці. Шмат брашур было выдадзена. Вось такі зборнічак «Гомельшчына турыстычная». Я пакажу нашым гледачам, ён у дзвюх частках, першая частка і другая частка, якраз па нашай тэме быў выдадзены. У гэтым зборніку што ўтрымліваецца? Менавіта тут распрацаваныя маршруты, так, па якіх мы можам накіравацца ў пэўны раён, напрыклад, у Жыткавіцкі, ці ў Брагінскі, ці ў Лоеўскі з мэтай. Пазнаёміцца з абрадам. З чым яшчэ?
Атрымліваецца, вось гэтая брашура, гэта задумка маёй калегі Людмілы Геннадзіны Мельнікавай, адной з самых вопытных нашых супрацоўніц нашага цэнтра, якая займаецца менавіта вось ужо некалькі год распрацоўвае тэму этнатурызму. І вось тут па яе задумцы мы разам з ёй сабралі самыя цікавыя моманты, што можна пабачыць у кожным раёне нашай вобласці. У кожным раёне ёсць нешта цікавае. Гэта абрады, спеўныя традыцыі, дамы, цэнтры рамёстваў. Тут і пра майстроў ёсць нейкая інфармацыя, пра нейкія цікавыя мясціны, крыніцы. Вось глядзіце, Ельскі раён, да прыкладу, так, Ельскі раён, горад Ельск, Ельская раённая цэнтральная бібліятэка, выставка «Ельскі фартушок», далей Старавысаковскі цэнтр культуры і дасуга, Кочышчы, вядомыя ва ўсім свеце, мне здаецца, Кочышчы. Так, і гэтак далей, вёска Казлы, да. Мясцовы песенны стыль выканання і гэтак далей. Так, так. Вельмі цікавая, кожны раён, цікавая брашура. Ёсць нешта цікавае ў кожным раёне. Я хацела б, каб мы ўзялі абавязкова гэты турыстычны зборнік, скажам так, і адправіліся проста зараз у такое падарожжа культурна-этнаграфічнае. Дзе мы спынімся, у якім пункце спынімся спачатку? Я прапаную, можна? Згадаць вёску Пагост Жыткавіцкага раёна. Справа ў тым, што 500-годзе ў гэтым годзе адзначае вёска Пагост. А чаму? І, як кажуць мне мясцовыя жыхары, абавязкова заўважце, што 500 год з таго моманту, як гэтую вёску згадалі ў кнігах. Так. А колькі ёй гадоў, можа і тысяча, а можа яшчэ і болей. Так. Я прапаную вось спыніцца ў вёсцы Пагост. Што там цікавага? Ці толькі вясновы абрад юрэўскі карагод? Па-першае, там цікавыя людзі. Так, гэта галоўнае, палюшукі, да. Сапраўдныя палюшукі. Заўсёды ўсё трымаецца на людзях. Якія ўжо могуць расказаць, паказаць сваю культуру, свае традыцыі, вельмі старажытныя, вельмі цікавыя, вельмі маляўнічыя. Тут любое слово, якое скажаш, усё можна сказаць вельмі. І пакажуць, раскажуць, і у іх многа іншых абрадаў. Там, напрыклад, вось бліжэйшае, у сярэдзіне верасня жаніцьба коміна. Ёсць так. Такое, яны захавалі гэтую традыцыю, расказваюць, паказваюць, што гэта такое. Комін, гэта атрымліваецца такая старажытная прылада для асвятлення хаты. Лучыну пасярод хаты прымацоўвалі, рабілі дымаход комін. І вось гэтыя лучыны асвятлялі хату. Зразумела, стала быць, гэтае слова комін, яно шматзначнае. Бачыце, вы Конечно. Самі патлумачылі, і гэта комін, асвятляльны прыбор, і якраз той ход, праз які выходзіць дым. Правда, ну, калі атрымліваецца, ну, яго, менавіта яго, і, ну, гэта асноўнае значэнне, комін і ёсць. А ўжо жэняць яго з працай хатні. Цудоўна. Такім чынам, шаноўныя гледачы, першы наш прыпынак. Вёска Пагост Жыткавіцкага раёна. Вясновы абрад юр'еўскі карагод. Паўднёвая Беларусь дагэтуль захавала веснавую карагодную традыцыю. Адна з найбольш яскравых праяў яе – карагод на веснавога юр'я, які штогод у любое надвор'е і пры любых абставінах 6 мая на свята пастухоў і першы выган жывёлы ладзіць супольнасць гэтага краю.
Раніцей виганяють коров на пашу, поганяючи галінкой вярби, супроводжаючи магічними замовами, частуючи рагуляк спеціальним печивом у вигляді крижа. Затим пякуть бохан хлеба, упригожують його і підвишають у знак пашани. У пагості хліб упригожують трьома колосками, затим обмотують тестом і підпікають на огні три галінки плодового дерева, кожне з яких має по три отгалінуванні. Усього 9, як символ 9 місяців стільності корови і тяжарності жінчини. Упригожують гэты бохан хліба урачиста під спів обрадової пісні. Як і сам обрад, його називають карагод. І увасабляє ён сонячне святі. Сила символізує добробит, багаття, плодність. Ой, вінце, вінце, зелене первенце. І вже збираються жінчини. В часов 10 чіпляємо зеленого хвартуха, йдемо на поле. Іра, ну вось зараз наші глядачі, да і ми з тобою змогли поглядіти саме початок гэтага абраду, які вядома треба бачити на свої очі. У минулом годі ви були? Так, атрымалася мінулым годам з'ездзіць туды, і нават атрымалася раптам так нечакана сестру сваю дваюродную ўзяць. У яе ўражанне да гэтага часу, яе там апранулі ў строй. Так. Яна вадзіла карагоды разам з усімі жанчынамі. І до гэтага часу прыгадвае, знайшла там сябе знаёмых. На днях вось была там у Турове. Так што, шаноўныя сябры, збірайцеся у маі абавязкова ў вёску Пагост. Ну, ўжо ў наступным годзе. Можна і раней. А, можна і раней. Так, так. У рэшце рэшт, да. Напярэдадні новага года і на каляды туды можна таксама завітаць. А вось чаму пра гэта нам раскажа Кацярына Панчэня, захавальніца абрадаў вёскі Пагост. І яна, мне здаецца, ўжо з намі на сувязі. Кацярына Алексеевна, я вас слухаю. Вітаем вас. Добра чуваць. О. Добре. Кацярына Алексеевна, кажуць, што у жыхароў, гаспадароў вашай вёскі заўсёды добрыя ўраджаі. Што на агародах, што ў полі, скажыце, калі ласка, як у гэтым годзе там пшаніца ўрадзіла? Пшаніца вродзіла это на чудо. Можна сказаць, що вищим сортом пішла. О. І не полегла тепер мало, пойде полегла так. І колосся таке ядреністе. Все, я вам даже не навчахуюся, тому що і колхозно таке, і в людей. Летось такі соток взяли по 5, по 7 мішку, а тепер по 10, по 12. О, бачите, у полтора раза. Добре. Да. Кацярына Алексеевна, скажите, калі ласка, може усяму причина Юр'євський карагод, гэты абрад, які проводите, тому і ураджаї такі? Не знаю, я вам скажу, так, скоросено. Вон спокон веков і до наших і дедов, і до прадедов, ну тогда забороняли, не давали этого робить. І от уже до войны, і сразу после войны гоняли, репрессировали, ссылали, саджали в тюрьмы, понимаете? Хоть водили, но все равно украдки водили, робили, чтобы власть не знала. А оно тут кругом по этому округу. Кругом были юрьи, но каждый воспринимал по-своему. Но у нас, оно в моей хате было, проводилось это все. Я маленькая была еще. 3 года, и я запомнила эти все обрады, которые, когда стала в 80-м году заведующей клуб. Так, так. Я уже стала это, нигде никто не проводил, а я проводить и проводить. Они, считай, проводили до украдки, а я уже не открыто стала, тогда уже стали не заборонять же уже. Все, угу. И пошло так с 80-го года. Вот, бачите, вот. Катерина Алексеевна, это вашими стараниями заховался обрад. Ти не так, правда? Скажите, я не знаю, ну, вот ученые мне звонили. Так. Каждый раз звонят. Алексеевна, дякую вам, что вы этот обрад водите, Бог дает этакий врожай нам. Вот.
У нас земля очень хорошая. Было 98 баллов все время. Ну, зараз 96, скажут. Вот. Земля дитя посадит, а вырастет. Понимаете? Такая вот притаска старинных людей. Катерина Алексеевна. Сохраняли. Катерина Алексеевна, а вы скажите, коли ласка, только гэты абрад, Юрьевский карагод, робится для того, как был добрый урожай? Те еще какие есть? У нас все обрады связанные с хлебом. Вы понимаете, я вот 30 год, 35 проробила, и вот уже 5 помогаю, считайте, все это за моей головой. Помогаю. У нас дети сначала до конца дети, те уже повырастывали замуж, пошли, подъезжались по городах, мы обратно маленьких набираем, с 5 год, и идут, они подрастают и в нашем, и як и на Рождество. У нас все брады почти с хлебом связаны, як женить Бакомина, як Щедрец, это Василей. По нашому Василею, так, но нову старинный год. Ну, я зрозуміла. Катерина Алексеевна, ну не здарма вас называют заховальницей обрадов. Шмат знакомых у вас с сусвету гэтага культуры, науки, правда? Усе этнографы, певно, у вас бывают. З яких країнов приїжджають? У мене музикальна сім'я. Батько, брати грали, сестра, усі грали. І ці обради проводилися в нашій хаті. Я з маленства, з трьох годів, це знаю. І обради є, коли мені йшла біда в село. То ще коли я ті от збиралися, 25 жінок доробили, снували, ткали, прали. І от усе, як заходить сонце, збирались. І до сходу сонця, щоб виткати цього рушника, коли мені йшла біда в село. І обходяться, обворвають волами кружки, ну, село наше обворвають, з корогами, з цими, цього рушника занести, і в церкву, і на розходні дороги повісить. Так, де Дуля вийшов, ішли, я це добре пам'ятаю, мені четвертий год був, вийшли люди, ці всі жінчини, що соткали цього рушника на сход сонця, де Дуля вийшов, така, дядки не йдете. Біда все одно в селі буде. А чого дід? Заяць дорогу перейшов вам? Ніхто, ніхто. І не послухали, пішли, і все одно через три дні село згоріло. І таке було. Катерина Алексеевна, скажіть, коли ласка, з яких країн до вас у погост приїжджають гості, науковці, да і просто туристи? Откуда? Ідея, яка є і з Латвії, і з Литви, і з Польщі. Из Берлина, из Дрездена, лично у хату ко мне. И даже с Америки приезжали. Ой. И брали наши паспорта, чтобы туда нас... Ну, меня нельзя транспортировать. Мне через самолет я не полечу. Нельзя меня, понимаете? Так, так. Запрошали в гости до себе, так? Да, мы уступали в Берлине, в Дрездене, в Москве два раза. И без конца едущие из Швеции, из Чехословакии, из Швеции. И ну, с усіх стран я уже не могу даже перелечить. Катерина Алексеевна, дорогая, мы вам жадаем еще доброго здоровья и долгих-долгих годов. Примайте, коли ласка, гостей из разных стран, делитесь той информацией, которую вы маете, усяго вам самого найлепшего. Шановные телеглядачи, я усім нагадаю, что с нами на сувязи была Катерина Алексеевна Панченя, заховальница обрада у вёски Погост Житковицкого района. Но я упэўнена, что Ирина Глушец яе вельми добра ведая. Конечно. Уже за 10 год працы это, конечно, нось там командировка у той же Житковицкого района Погост на первом годе працы это было запоминально. Іра, ну вось гэты абрад, Юрьевский карагод, і он уключаны ў спіс ЮНЕСКО. Гэта вынік сумеснай працы. Скажыце, калі ласка, чыё менавіта працы? Якія арганізацыі ў гэтым задзейнічаны? І якое яно першае звяно? Я думаю, што гэта менавіта вы, навукоўцы абласнога ўзроўню. Так, конечно, мы были задейничаны, конечно же, и наши коллеги Житковицкого района, из Минска, конечно же, занимались кафедрой этнологии и фольклора университета культуры и мастерства.
Так. Так, займаліся інститут культури Білорусі, університетом культури мистецтва. Тут вельми много людей було задіячено і Алла Борисовна Сташкевич, яка працює у гэтым напрамку. І, звісно ж, задіячені були самі носьбіти. Это обязательно, и без их дела ничего не будет, да. Правда? И все ж таки, но это ж не носьбиты инициируют то, как гэты абрад, які інші, унесли у спіс ЮНЕСКО. Як гэта адбываецца? Хто вызначае каштоўнасць абраду? Каштоўнасць абраду вызначаецца сумесна многімі людзьмі. Ну, бачите, шмат абрадаў. Так. У нашай вобласці, не толькі ў нашай вобласці, ў краіне, ў іншых краінах. Праўда, аднак у спіс ЮНЕСКО трапляе не кожны. Так, ну тут таксама трэба ведаць і патрабаванні ЮНЕСКО, што можа туды трапіць у спіс. І вось такім чынам. Ну, скажыце нам, што можа, а што не можа. І адзіны гэты спіс, ці нейкія там ёсць падраздзелы ў гэтым спісе? Там два спісы нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Рэпрэзентатыўны, які уключае элементы такія моцныя, жывыя, шматлюдныя, і спіс спадчыны, якая патрабуе тэрміновай аховы. Вось юрскі карагод трапіў менавіта ў яго. У другі спіс. Так. Так, і вось гэты спіс, ён атрымліваецца больш нават, можна сказаць, увагі да яго. Тое, што патрабуе аховы, таму што яно больш каштоўнае, яго трэба падтрымаць. Яму там тое ж юр'я, што можа там якія цяжкасці зараз, што вёска, жыхары сталага ўзросту многа. Ну, гэта аграгарадок. Гэта вёска. А, проста вёска. Гэта вёска. Так, гэта вёска. Азеранскага сельсавета, ну, ось побач аграгарадок Азераны. Добра, а якога кшталту дапамога гэтая можа быць? Складаюцца спецыяльныя планы, распрацоўваюцца мерапрыемствы, там, напрыклад, там правядзенне фестывалю, які ў пагосце будзе прыцягваць увагу індывідуальных прадпрымальнікаў, каб яны там рэалізоўвалі свае тавары, каб яны там працавалі на месцы і такім чынам умацоўвалі вёску. Каб прыцягвалася ўвага да жыхароў вёскі і іх падтрымка. Ну, каб там новыя домікі будавалі, ды моладзь туды падсялялі. Вось, ну, гэта так, было б добрай падтрымкай, ну, праўда, яшчэ. Ну, а для моладзі трэба праца. Сапраўды, так. Гэта, вядома, нейкія ці малыя прадпрыемствы, ці гэта рамёствы. Ну, так, так. І вось распрацоўка там комплексу мер, гэта ўсё ідзе. Ну, на жаль, пакуль вось за эпідэміялагічнай сітуацыі крыху так прапанілася, няма умоў, каб ўсё гэта рабіць, аднак там Жыткавіцкі раён, яны падтрымліваюць, робяць і вось арганізавалі тое ж святкаванне 500-годдзя. Вёскі там планавалася на пачатку летку, там у сярэдзіне, аднак вось перанеслі, зараз правялі. Я зразумела. А колькі абрадаў з нашай краіны ўключаны ў гэты спіс ЮНЕСКО? Атрымліваецца ў дзвюх спісах зараз тры элементы. У рэпрэзентатыўным фэст Буцлаўскай іконы Божай Маці Віцебшчыны. І у спісе спадчыны, якая патрабуе тэрміновай аховы, калядныя цары Сємінжава,
Мінщина, і ось Юровський карагод, вёска Пагоста Житковіцкага района. Дякую. Іра, нам час накіровацца далей. Вось абрад ваджэння і пахаванне стралы, што праводзяць у Веткаўскім раёне, дзе ён найбольш поўна захаваўся, уваходзіць ужо ў дзяржаўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны і вельмі вядомы ў нашай вобласці. Мне здаецца, літаральна кожны жыхар нашай вобласці чуў пра гэты абрад. І вось я мяркую, што наш наступны прыпынак будзе менавіта на Веткаўшчыне. Так, вельмі цікавы прыпынак будзе. Ну, давайте тады абрад, ваджэнне і пахаванне стралы. Скажыце, калі ласка, ну, калі Юраўскі карагод спрыяе добраму ўраджаю, і ўвогуле наша Кацярына Аляксеевна заўважыла, што ўсе абрады ў вёсцы Пагост Жыткавіцкага района звязаны з хлебам і накіраваныя на добры ўраджай. А вось гэты абрад, чаму ён спрыяе? Так само ураджаю, конечно ж. Гэта... Ну, а некія ахоўныя функцыі так само? Тут так само. Тут атрымліваецца абрад, ён веснавы, і ён праз яго спрабуюць забяспечыць дажджы добрыя, каб ураджай той жа рос. І захаваць вёску, адвесці ад вёскі, ад жылых гаспадарчых пабудоў маланку. Зразумела, Іра, дзякуй. А ў якіх вёсках гэта праводзіцца? Стаўбун, казацкія балсуны, у Неглюбцы таксама? Ну, атрымліваецца, у казацкіх балсунах абрад гэтай вёскі ўключаны ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей рэспублікі. Праводзяць таксама ў Стаўбуне, ў Янове. У Неглюбцы ўжо не праводзяць, састарэлі ўжо людзі, ім ўжо цяжка праводзяць. Аднак, калі туды патрапіць, то людзі раскажуць, што і як прапяюць усе песні абрадавыя і многа чаго іншага. Шмат пра што можна даведацца. Так, вось мяне нават зборнік Неглюбкі. Я вось зусім нядаўна прачытала ў адной з газет, што ў Чачэрскім раёне праводзілі так, пахаванне стралы. Так, ваджэнне і пахаванне стралы. Гэты абрад уласцівы тэрыторыі. Пасожа, пэўна, так? Так, пасожа, вось Гомельска, Бранска, Чарнігоўскі рэгіён. Тут памежная тэрыторыя, таму што абрад старых часоў і былі зусім іншыя межы. Межы, можна сказаць, вось менавіта там прыродныя, вось рэкі, таму тэрыторыя пасожа. А канкрэтная дата, калі ён праводзіцца? Праводзіцца ён з дабравешчання ці там другога дня Вялікадня. Да, у 6-40 дзень пасля Вялікадня. Вось у варыянце веткаўскім, чачэрскім, гэта вось менавіта ўжо там ваджэнне і пахаванне стралы. У апошні дзень яе хаваюць. Ну, менавіта ваджэнне пахавання гэта таксама такі навуковы тэрмін. У вёсках так не кажуць, там хаваць стралу, весці стралу, там калі там гэта веткаўшчына, то калі дыялект, то стрялу, стряла. А вось там калі ўзяць нават тую ж веткаўшчыну, то тыя ж казацкія балсуны, то у іх там на дабравешчанне таксама свята. І вось гэта ўжо пачатак той жа стралы. І калі узгадаць Гомельскі раён, гэта ўсё туды ж, вёску Маркавічы, Гадзічава, абрад Сула. І вось Сула, гэта якраз тое ж самае. Да, страла, самая, Сула. Да, вось Сула на другі дзень Вялікадня праводзіцца, гэта пачатак. Зразумела, дзякуй. Вось зараз мне падказваюць, што якраз тая самая Сула, пра якую мы згадвалі, абрад Сула, гэта вёска Маркавічы. Гэта яшчэ пачатак, гэта ў Гадзічаве. А, гэта Гадзічава, так. Ну, вось, тут я ўжо не бачу, гэта ўжо можа быць і далей, но вось былі кадры менавіта Гадзічава. Таму што там вядуць з Гадзічава ў Маркавічы. І Віктар Шыпкоў, наш так, вядомы гарманіст. Дарэчы, нарадзіўся ў вёсцы Маркавіч, так, у Гомельскага раёна. Адзін з самых такіх актыўных носьбітаў і захавальнікаў абраду Сула.
Малады ж хлопец, зусім малады чалавек. Ну, вось з дзяцінства навучыўся, быў яго настаўнік добры, Георгій Басов. І вось была так, у яго такая магчымасць, ну, самае галоўнае, што ён сам зацікаўлены. Дарэчы, шаноўныя гледачы, больш за 40 гадоў працуе ў галіне культуры мастацкі кіраўнік, культарганізатар, кіраўнік народнага калектыву Сталбунскага сельскага дома культуры Святлана Івановна Парашчанка. У 1981 годзе яна стала ініцыятарам стварэння фальклорна-этнаграфічнага калектыву Сталбунскія вячоркі, дзякуючы якому абрад штогод і праводзіцца. І вось Святлана Парашчанка зараз з намі на сувязі. Святлана Івановна, вітаем вас. Добрый день. Добрый день. Светлана Ивановна, скажите, пожалуйста, сколько лет вы изучаете фольклор и обряды? Вот я приехала работать в Столбун в 1975 году. Как молодой специалист. И с этого дня вот как-то в этой деревне проводится каждый год этот обряд похования стрелы. И мне это было просто новинка какая-то интересная. И вот с 75-го года по сей день, вот сколько я живу в Столбуне, каждый год мы проводим этот обряд. Светлана Ивановна, проводится... вы сказали, да? Что вы приехали. А где ваша малая родина? Моя малая родина, я родилась на поселке Новая Жизнь Гомельского района. А выросла я в Славгороде Могилевской области. Закончила в 75-м году музыкально-педагогическое училище в Гомеле и приехала по распределению в Столбун. Вот так я сюда и попала. Здесь вышла замуж и работаю всю жизнь, работаю в Доме культуры. Ну, мы вас ведаем добра, мы вас знаем хорошо, и часто вы бывали у нас на программах и в сюжетах участвовали. Мы даже видели, как вы вот в Марковичах как раз слу водили. Помогаете? Были. И в Гомельском были, районе? Были, да. Или ну, это вам просто интересно? Мне очень интересно обряды, мне просто интересно, как в других населенных пунктах это проводится. Я с удовольствием туда езжу. Светлана Ивановна, ну вот кому, как не вам, знать тонкости передачи конкретных обрядов, конкретных традиций молодым людям? Скажите, пожалуйста, вот насколько важна эта преемственность? И есть ли эта преемственность в вашем районе, в вашем Столбуне? У нас в Столбуне у меня есть детский фольклорный коллектив «Спадщина». Там занимаются девочки. Ну, одни уходят, другие меньше, а приходят. И так вот на протяжении очень многих лет. И мы именно мы поем с ними обрядовые песни, что характерно. Мы не поем эти песни народные там какие-то, а именно вот столбунские песни. Так. Гуканье весны, щедровые, жнивные, стрельные, вот такие песни. Поют дети, детям нравится. Вы знаете, в этом году очень активно участвовали в этой стреле. Пожилые не пошли как-то люди в этом году, было очень, как сказать... Маловато. Ну, эпидемиологическая людей. Обстановка была такая. Да, обстановка такая. А детки пришли, вот мы всюду и снимали нас много кто. Дети пришли, мы проводили обряд, ну, вместе с пожилыми людьми, но детей было много. Они хорошо поют у нас уже эти песни. Я думаю, что у нас обряды-то еще подержатся. Ну, пускай будет так. Пускай будет так. Светлана Ивановна, желаем вам хорошего здоровья, крепкого. Пожалуйста, передавайте все, что вы знаете молодежи. Активно вовлекайте их во все действия. Культурные традиции должны жить. Спасибо вам огромное. Хорошего вечера. Шановные телеглядачи, я хочу вам нагадать, что с нами на сувязи была Светлана Ивановна Парашченко, кіраўнік народного коллектива Столбунского сельского дома культуры и так само захавальница обрадов. Дякую. Ну, со Светланой Ивановной вы, Ирина, так само добра знакомая, так? Так, конечно, и по праце, и по Ягровой горы, совместные выступы, совместные номеры. И, ну, вельми добрый человек просто. Чудовно. Мне цікава, скажите, калі ласка, як адбываецца збор матэрыялу?
Вось супрацоўнікамі цэнтра творчасці, нейкіх навуковых установ. Як гэта адбываецца? Гэта звычайна экспедыцыі этнаграфічныя. Як гэта выглядае? Бываюць. Як вы дамаўляецеся ў рэшце рэшт? Як знаходзіце тых людзей, якія могуць перадаць, расказаць вам пра штосьці? Знаходзіць можна рознымі шляхамі таксама, праз знаёмых, праз супрацоўнікаў установ культуры, ці нават у вёсцы там праз краму, праз паштальёна. Вось так дзейнічаць. Можна і так, гэта людзі проста ведаюць усіх у вёсцы і могуць падказаць, як каго знайсці. Едзеш у сельскую краму, заходзіш, купляеш бохан хлеба і пытаеш, а ці ёсць у вас на вёсцы тыя, хто ведае шмат песень, так, абрадаў і так далей. Усё проста, усё проста. А ці лёгка адкрываюцца гэтыя людзі? По-розному, но часто легко, потому что кожному человеку приемная увага до его. Тут поговорить с человеком, потому что, ну, кроме там информации по фольклору, по обрядах, это каб чалавек раскрыўся, тут трэба і пра яго даведацца, і пра сябе расказаць, пазнаёміцца, выслухаць чалавека. Тут і паслухаць, такое... які замуж ішла пэўная жанчына, так, праўда, якія кароўкі ў яе былі, да, і колькі сотак агароду. Да, і як замуж ішла, як праводзіліся абрады падчас вяселля, там якая кароўка, як яна выганяе на пашу першы раз. Зразумела. Ну, гэта таксама цікавая інфармацыя. Іра, вы памятаеце сваю першую вось такую навуковую экспедыцыю? Ці можа гэта ў студэнцкія гады было? Ці можа яшчэ раней? Як гэта было? Памятаю, гэта быў першы курс універсітэта культуры мастацтва. Атрымліваецца там пасля дабравешчання другі-трэці дзень. І гэта была вёска Казлы Ельскага района, куды мы паехалі з маёй выкладчыцай Ларысы Мікалаевны Рыжковай і дзяўчынкай з ансамбля «Калыханка», якім кіруе Ларыса Мікалаевна. У яе з гэтай вёскі бабуля. І да гэтага часу... Ехалі ў добразнаёмае месца, па сутнасці. Ну, так. І да гэтага часу я атрымліваецца вось гэтае дзяўчэнне, калі там па працы мне нешта пра калектыў я даведваюся, я ёй расказваю, там перасылаю фото яе бабулі. І, ну, вось, я выдатна памятаю, атрымліваецца, ну, гэта быў... Я тады яшчэ не ведала там пра тое, што там ты каштоўнасці бываюць. Ну, тады вось менавіта ішла ўжо падрыхтоўка спеваў казлоўскіх, да, ўключэння ў спіс. Дзяржаўнай. Так, дзяржаўнай спадчыны. Так. Ну, атрымліваецца, каб трапіць у той жа спіс ЮНЕСКО, папярэдне праходзіцца. Ну, нельга перашкоджваць дзяржаўны спіс, правільна? Ну, так, так. Дзякуй. Вось усе ведаюць японскія арыгамі, бансай, традыцыйныя нэцкі, кітайскі фэншуй і шмат-шмат чаго. Жыхары гэтых краін папулярызуюць свае традыцыі, прапагандуюць іх. Скажыце, а што робіцца для папулярызацыі беларускіх традыцый, звычаяў, майстроў? Ну, вось наш цэнтр запрашае майстроў на розныя святы, фестывалі, мерапрыемствы. Арганізуем свае святы, праводзім, расказваем пра іх, якія яны ёсць. Гэтыя майстры працуюць, навучаюць дзяцей, моладзь. Гэта майстар-класы на базе вашага цэнтра? Ну, на базе нашага цэнтра мы праводзілі... Проводзім выставы пастаянна, што месяц змяняюцца выставы ў нашай выставачнай зале, куды мы запрашаем усіх, уваход вольны.
провели зараз по весне, сняли несколько мастер-классов наших мастеров, выклали на Ютубе, на нашем Нават канале. Сняли так. Специально. Так. Калі ласка, приходите, поглядите. А я открываю Ютуб, калі ласка. Так, так, так. Гэтые майстры, яны постоянно навучаюць при своих установах, где яны працуюць, яны ведуць гуртки, навучаюць дзяцей, моладзь, передаюць там... Нават там навучаюць сваіх сяброў. На тых жа фестывалях, святах, конкурсах яны знаёмяцца паміж сабой, нешта перанімаюць, вучацца. І вось гэта інфармацыя перадаецца. І, дарэчы, яшчэ ж і брашуры, праўда, выданні ёсць. Ну, вось, напрыклад, якія там перад вамі? У мяне тут розныя. Там каля вас ёсць вось ажыўшая даўніна. Абласны конкурс драўлянай скульптуры. Так, проводзіцца раз на два гады. Так, ну вось, яшчэ там у вас ёсць цікавая пра конкурс палатно стагоддзяў. Ну, вось такога фармату, як пашукаю фестываль, збірае у ільняную карусель, гэта якраз кармянскі раён, так, пэўна, так. І гэта вось менавіта прэзентацыя гэтага фестывалю зараз праходзіць у нашай выставачнай залі. О, як так. Добра я патрапіла. Так. Дзякуй. Ір, скажыце, калі ласка, а куды, у якія населеныя пункты, вялікія ці малыя, райцэнтры ці маленькія вёсачкі, можна накіравацца, каб пазнаёміцца з традыцыйнымі рамёствамі? Дзе можна ўбачыць, як працуе вышывальшчыца ці ганчар, калі ласка? Гэта практычна ў кожным раённым цэнтры, дзе ёсць раённы цэнтр, дом рамёстваў. І ў гэтых раённых цэнтрах ёсць свае там філіялы па населеных пунктах ужо ў раёне. І там вельмі многа майстроў, якія там з радасцю раскажуць, пакажуць. Ну, я заўсёды настойваю. Напрыклад, ну, калі мы, напрыклад, завітаем у Добруцкі раён, ну, можна з Валерыем Леонідавічам Мінковым пазнаёміцца. Так, народны майстр Беларусі. Так, вельмі цікавы майстр. Чалавек, які робіць неверагодныя рэчы з дрэва, і вось знайсці яго. Знайсці яго можна нават на шматлікіх мерапрыемствах, ці вось, напрыклад, там вось з 5 па 14 жніўня правялі мы абласны конкурс драўлянай скульптуры «Міфалогія Палесся ў дрэве». Гэта да міжнароднага фестывалю «Кліч Палесся». І там удзельнічалі 9 разбяроў Гомельшчыны. Ну, ось так само Валерий Леонідович. 9 чалавек з 9 удзельнікаў. 4 са статусам народнага майстра Беларусі. Ну, а калі ў суседні раён паехаць у Веткаўскі, туды далей, напрыклад, у Неглюбку, зробім мы там прыпынак? Гэта проста абавязковы прыпынак, калі чалавек аказваецца блізка ад гэтых месц. І нават калі ён не аказваецца блізка ад гэтых месц, яму трэба даехаць у Неглюбку. Чаму? Па якіх прычынах? Там ёсць цэнтр ткацтва у Неглюбцы, які захоўвае старажытныя традыцыі ткацтва і вось тэкстыльныя традыцыі Неглюбкі і яе пасёлкаў, уключаныя ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. Сам цэнтр, яго супрацоўнікі, майстры маюць шматлікія ўзнагароды, дыпломы, дзяржаўныя ўзнагароды, прэміі. Ці вось Людміла Кавалёва, народны майстр Беларусі, таксама чалавек, які... З якім абавязкова трэба знаёміцца. Пазнаёміцца. І да таго ж гэтыя людзі вельмі гасцінныя. Так. Ну, вось цяпер вы, шаноўныя гледачы, ведаеце, што народны майстар Беларусі Людміла Кавалёва жыве ў Неглюбцы і працуе ў Неглюбцы. Больш за 20 годзі яна выткала не адзін кіламетр ручнікоў. Дзякуючы яе дзейнасці, неглюбскія народныя тэкстыльныя традыцыі адносяцца да гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Гэта можа пацвердзіць праект, які ствараюць нашы калегі. Праект называецца «Народны майстар». Давайте паглядзім. Тканы
Серебряные рушники Людмилы Ковалевой заховываются у Китая, Индии, Японии, Италии, Германии и Австрии. Рунгельмовские рушники, я думаю, где их только нема. Хотя и не хотелось, чтобы их была такая большая колькость, чтобы они уже как быцем бы приходили до непотребы. Чтобы их сяды не хватало, как кажут. Когда на выставке стоим, то рушник, ой, рунгельмовский рушник. И так это приятно за нашу деревню, за вёску, за нашу, что бренд Рунгельмовки – это рушник. Сегодня Людмила Ковалева – кіраўнік гуртка ткацтва «Не ток» Негрюбского сельского центра ткацтва. Тут вучат детей ткать. Любая девчонка может просто сесть за кросны и зарабить сурветку або рушник. Умеют это и хлопчуки, только им часом не хапая уседливости. Зато и яны с задовольнением ткуть полотно, набивают половики. Мы учим тут детей ткать, да, для того, как, ну, они, как первый раз приходят, то им вельми цікаво попробовать на поножах. Даже малые, которые не достают, их большая цікавность, чтобы до поножей достать, подкать трохи. А потом мы уже их зацікавливаем тем, что мы им позволяем робить то, что они хотят, и с цветом. И с рисунком, який они хотят. Мы не то, что вот прокинь это, прокинь то, а чтобы их фантазия своя работала. И вот, когда едут за границу, часто прибегают, робят себе салфетки какие-нибудь и возят за границу, как на подарок мамам. У нас хлопчики ходили, робили к 8 марта. Мы детей, можно сказать, так привлекаем, что они сделали и забрали. Такая добрая атмосфера, утульная обстановка у центра, у Неглюбским. Скажите, коли ласкаво, вы бывали там? Спробовали ткать? Я бывала там много разов, Неглюбцы. Тримлюється з Неглюбкой. Я связана еще с университета. И это была моя науковая тема с прикладно 2009 по 18 годы. О, 9 годов. Так, ну и вот один из выников, вот это сборник, где собрала я больше за 90 песен неглюбских. Столько, там не только рушники, а и песни, оказывается. Так, так, там вельми ткать спробовали, не только спевать, а еще и ткать, Ира. Ткать отрабатывается за вот там... Больше за 10 год, что я побач с кроснами была, я попробовала первый раз в минулом году у Неглюбцы. Мне сподобалось. Отрымалася? Сурветка отрымалася, ну, тебе одразу так... рушник? Не, я не настолько долго это робила, но сам процесс так. Зразумела, что могу. Ну так, ну, ранее это робила кожная женщина, это была необходимость, как приготовить ежу. Звичайная справа. Просто были те, кто это робит лучше. Як на ваш погляд, до якой працы по захованию и популяризации народных традиций больше імкнеться молодь Гомельщины? Один приклад мы уже бачили. Виктор Шипко из Маркович, который працює у милиции, служить, а его справа души – это вот захование традиции, передача, вывучение, практичное вывучение, что он и вышивает, и узнавил технику спренга, плетение поясов и там и головных уборов жаночих выраб. Ну я ведаю, что он еще и объезжает вёски, обовязково размаўляе с бабулями. Подчас працы. Так, так, так. Обовязково записывая эти материалы. Так. Так. Ну, те один только Виктор Шипков. Конечно же, не один. Можно сгадать ту же Гомельскую молодежную краезнавчую организацию «Талака».
одну со старейших недзяржаўных организаций Беларуси и нават с дзейнічаючых это старейшая молодзевая недзяржаўная организация Беларуси. Чем яны займаюцца? Краязнаўчая организация занимается краязнаўствам, популяризацией традиций, аднаўляе святы, праводзіць, спяваюць, танчаць. Так. Ну, тут можна згадаць таксама школку бытавых танцаў, якая ў Гомелі ёсць, дзе там вось Дмитрий Тарасов, калісьці так долучыўся до танцаў, зараз гэтую школку трымае, папулярызуе. Ну, а калі, напрыклад, ты захочаш зацікавіцца, як гэта зрабіць нешта з гліны, то куды трэба звяртацца? У любы цэнтр, дзе ёсць ганчарства, дзе папулярызуюць ганчарства? Так, ну, конечно, такое самое сусветно вядомое ганчарство – это Брэшчына. Так само по лесе, так, полдень. Так, так. Сталинский район, так, пэўна. Сталинский район, и городная. Мы тут же недалеко. Так, а у нас так само есть, калі пошукать добра, то можно и в Гомелі знайсці. Можно так само знайсці там молодого ганчара у Рагачоўскім районе, у Страньках. Центры рамёстваў. А ў Нароўлі раней былі майстры? Так, так сама ёсць. Можна і там знайсці. У нас ёсць гэта. Ну і, дарэчы, калі ізноў жа наведаць ветку, то там, вядома, з майстрамі гліны ты не пагаворыш, а вось пра ткацтва можна ўсё даведацца, так, пра тое так. Нават як кнігі рабіць. Так, так калі сама можна патрапіць у Веткаўскі музей, то такі цікавы сярод музеяў, што вельмі многа ў іх не толькі экспанаты можна пабачыць, а і даведацца практычна, як што рабіць. Вось мне ў мінулым годзе ўпершыню пашчасціла трапіць у вёску Пярэдзёўка Лоеўскага раёна. Вы там бывалі? На жаль, не. Аднак вельмі добра знаёмая з тымі, хто там працуе. Вось менавіта ў вёсцы Пярэдзёўка я пазнаёмілася з Аленай Івахненка, мастацкім кіраўніком мясцовага цэнтра культуры, харэографам і майстрыхай плесці паясы. Прапаную паглядзець наступны відэаматэрыял. Работаем пад Іспань. Соединяем первый вариант со вторым вариантом. Внимательно очень, потому что там подмена ноги будет. Внимательно смотрите, девочки. Первый вариант танцуем с левой ноги. Второй вариант правая нога. Мальчикам проще. Под Испань, какая поддержка, сразу встали. Внимательно смотрите, ножки. Не зная букв, человек не может писать. Не зная движений – танцевать. Хореограф сельского центра культуры и досуга деревни Пярэдзёўка Лоеўскага района Елена Івахненка за то, чтобы танцевальную грамоту и дети, и взрослые осваивали на проверенном временем и предками материале на народных бытовых танцах. Вот вы ушли немножко, видите, как хорошо, красиво. А вот здесь расстояние. Поняли? Вы передвигаетесь. Особенно, знаете, когда мы эти танцы на сцене показываем. Красиво же, когда каждую пару увидят все. Настроение, во-первых. Во-вторых, не забывайте, это парные танцы, да? Это что? Взаимодействие с партнером. За яркими впечатлениями, положительными эмоциями, за освоением традиций, наконец, за теплыми дружескими отношениями, добро пожаловать в танцевальный коллектив «Фест», который существует в Пярэдзёўке около 20 лет. Под руководством Елены Івахненка танцевали родители этих ребят, старшие братья и сестры, а около 10 лет назад хореографическую эстафету приняли они. С 5 лет уже начали танцевать народные танцы. Сначала простые шаги, а потом уже начали развиваться. Вообще, я патриот своей страны, и поэтому я считаю, что все, что связано с культурой, это развивает нашу страну, как и танцы, так и пение. Поэтому мне это интересно. Вообще, я очень люблю двигаться, поэтому я выбрал эту секцию, мне очень нравится.
пообщались с Аленой Ивахненко, мастацким керовником Центра культуры вёски Пярэдзілка Лоеўскага района, каб даведацца, што ўваходзіць у творчыя планы майстрыхі і хореографа ў бліжэйшы час. Елена Леонидовна, добрый вечер! Добрый вечер! Скажыце, как праходзіць ваше лето? Там у вас такія красивыя места! Лето проходит чудесно, хорошо все, лето замечательно, но, к сожалению, наши планы немножко были подпорчены, сами понимаете. Эпидемиологическая ситуация. Да, ситуация, да. Очень жаль, конечно, потому что... Куда планировали? Берегиня должна была быть в июне. Отменили. Потом мы заявились на Славянский базар, выучили... программы, там по 10 танцев надо было для каждой пары. Танцы такие хорошие, такие интересные, наши любимые. Но тоже вот не доехали. Пока не состоялось. Понятно. Да. Лена Леонидовна, я думаю, что будут возможности продемонстрировать мастерство. Обязательно будут. Наладится ситуация. Я знаю, что вы оптимистка. Скажите, пожалуйста, а вот в сюжете мы видели ваших ребят. Они еще танцуют или уже поступили в этом году? Да, это 9 класс. Я вам рассказывала про них. Это был 9 класс. В этом году этот класс весь разъехался у меня. Уехали дети, поступили в колледжи учиться. Поэтому одна надежда осталась на малышей. Очень надеюсь еще сколотить одну команду. Обязательно состоится. Вот мы в сюжете видели, как они прекрасно пританцовывали. Они уже знают некоторые движения, поэтому у них обязательно получится. Надеюсь, да. Скажите, пожалуйста, а как много поясов вы за лето успели создать? Пояса у меня сейчас короткие, я теперь делаю не длинные пояса, а такие, как ремни, вот на джинсы. Поэтому получается в 2 раза короче, получается, можно сделать больше. Вот и таким способом можно популяризировать народное творчество. Елена Леонидовна, дорогая, желаем вам хорошего вечера. И всего самого наилучшего. Реализации всех творческих планов обязательно. И Ирина Глушец сегодня в передаче. Она вам привет передает. Да. Привет вам, Елена Леонидовна. Очень приятно вас слышать. Лоевскому району привет и всего самого хорошего. Шановные сябры, я нагадываю, что с нами на сувязи была Алена Ивахненко, мастацкий кераўнік Центра культуры вёскі Пярэдзілка Лоеўскага района. Іра, вось на гэтым тыдні у аграгарадку Ляскавічы Петрыкаўскага района мае адбыцца міжнародны фестываль этнакультурных традыцый «Кліч Палесся». С кім і з чым можна будзе пазнаёміцца, калі патрапіць на гэты фестываль? И он же не отменяется, правда? Спадеемся, что все отбудется. Все отбудется. И на вот там надбор я обещаю быть добрым, что для нас вельми важно у всех, потому что это открытые пляцовки, где сберется вельми много удельников. У первую чергу это Палесские районы Гомельской области, 8 районов, и 3 Палесские районы Брестской области. Это основные удельники. Так само мы запрашаем майстро еще из нескольких районов нашей области Гомельской, запрашаем еще Чаширский район, каб яны там показали свои традиции по хлебу. Цудоўна. Гэта якраз планы з мінулагодняга фестывалю. Так. Чачэрскі раён з хлебам прыедзе, магчыма, і з мёдам. Гэта ж яшчэ і мядовая сталіца Гомельскай вобласці. Так. Так. А яшчэ якія раёны? Так, сярод традыцыйных гэта ельскі, мазырскі. Ўсё Палесе. Калінкавічы, так, пэўна. Калінкавіцкі абавязкова, жыткавіцкі, лельчы. Нараўлянскі, Хойніцкі,
когось ты забыла. Ну, просто немагчыма всех сгадать. Обовязково треба наведаться у Ляскавича Петриковского района, правда? И на свои очи убачить. Там будет много мастров, будет много фольклорных коллективов. Там творы уже сегодня пригадывали областного конкурса «Драўляные скульптуры. Мифология Полесья о древе». Розные пляцовки, темницы Пельшаков Полесья, где расскажешь про мифологию. А еще же Полесская пригажуня, правда? Так, это конкурс судовный. В уголе там полесских девчин, женщин, якую не возьми пригажуня, як я выбираюсь каждый год, я не ведаю. До речи, у які раз будет проводиться этот фестиваль международный? Это шостый будет раз. Побачим, як ён пройдзе, як ён нас парадуе, таму што гэта заўсёды цікава, прыемна сустрэць сяброў, пабачыцца на таких святах. Бліжэйшы пункт да сённяшняй даты, да 26 жніўня, сёння серада, гэта Ляскавічы Петрыкаўскага района, а крыху далей, куды яшчэ можна паехаць нашым глядачам? Нехай не на фестываль, ну вы жаніць комін, гэта куды? Яшчэ перад 29-м можна 28-га патрапіць у Калінкавіцкі район, у Залатуху. Так. 29-го Ляскавіча перабрацца ўжо, там, ну, больш-менш якраз гэта па шляху, калі ад Гомеля. У верасні будзем комін жаніць. Так, там яшчэ свята багача. Комін, гэта можна у Жылкавіцкі район пагост, можна таксама у Петрыкаўскі район завітаць. Таксама там была традыцыя коміна, і можна там даведацца, як што рабілі. І ўвогуле з пагоста можна не выязджаць, бо там і навагоднія традыцыі вельмі цікавыя, і калядныя. Так, можна там застацца до Нового года. Там людзі гасцінныя, калі там чалавек вельмі спадабаецца, то выбрацца тут складана. Ну, а калі сур'ёзна, то ў восень яшчэ куды можна так, завітаць? Так, яшчэ можна там, напрыклад, завітаць у Рычоў на Міхайлаўскі кірмаш на Міхайла. Это листопад, певно, 21 листопада, так. Мне здається, так. Вось. Ну, шмат куди можна потрапити. Ну, а потім ще і рихтуватися до калядних традицій Гомельської області. Іра, дякую за цікаву розмову. Некілька слов у якості пожадання нашим глядачам. Калі ласка. Пожаданні цікавіцца своїми традиціями, довідуватися, які вони ёсць. Больш пра іх выведваць, шукаць, таму што, ну, можа паказацца там, што нешта нецікавае, нешта там незаймальнае, аднак калі больш пра гэта даведвацца, яно зацягвае. Я вам скажу, што па словах аднаго са святых, патрыятызм гэта і ёсць зацікаўленне народнымі традыцыямі. Шановные глядачы, час нашей программы завершается. Мне застаецца только подяковать Ирине Глушец за то, что она знайшла час и так цікава распавяла про народные традиции Гомельской области. Дякую за запрошение, за усёды, приемно до вас приходить в гости. Цудоўна. Шановные глядачы, это была программа «Добрый вечер, Гомель», я ведущая Алена Траценко. До наступной встречи!